Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы, а працягнем наше абмеркаванне мы з палітолагам Вольгай Харламавай. Добрый дзень, спадарыня Вольга. Добрый дзень. Спадарыня Вольга, хацелася б з вами закрануць такую цікавую тэму, звязаную нібыта, звязаную з санкцыямі, якія увяло ЗША ў дачыненні да Беларусі. Ось днямі учора, здаецца, з'явілася інфармацыя, што там у Расіі збіраюцца вось тыя кампаніі, прадстаўнікі кампаній нафтаздабываючых ці нафтапераганяючых, якія пастаўляюць нафту ў Беларусь, і яны будуць думаць, што ж ім цяпер рабіць, бо Белнафтахім трапіў пад санкцыі ЗША, а паводле новых этой схемы ужывання санкцый усе замежныя кампаніі, ну любыя кампаніі, якія супрацоўнічаюць з кампаніямі падсанкцыйнымі, таксама трапляюць ці могуць патрапіць пад санкцыі. Яны зараз баяцца, гэтыя расійскія кампаніі, што, маўляў, калі яны будуць пастаўляць нафту ў Беларусь, трапяць пад амерыканскія санкцыі. І ўзнікла пытанне, вот што можа быць і адмовіцца Расія ад паставак нафты на беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы. У адпаведнасці два пытання. Першае, калі падпісаны кантракт, ужо ж вот ёсць планы, колькі Расія павінна паставіць нафты Беларусі. І зараз яны могуць прыняць такое рашэнне і адмовіцца ад кантрактаў? Ну, перад тым, як адказваць на пытанне, ці можа Расія прыняць такое рашэнне, дакладней нафтаздабываючыя кампаніі, я хачу зрабіць такі невялічкі экскурс. Адкуль такое рашэнне можа ўзнікнуць і увогуле, наколькі гэта рашэнне такое своечасовае і рэальнае. Ну, мы ведаем, што тыя санкцыі, якія Злучаныя Штаты працягваюць у адносінах да Беларусі, гэта не першыя санкцыі. Яны дзейнічалі ў 2007-2008 годзе, і расійскія кампаніі тады без усялякіх пытанняў пастаўлялі ў Беларусь нафту. У іх нават не ўзнікла нагоды, у іх нават не ўзнікла думкі, што іх гэтыя санкцыі таксама могуць закрануць. Санкцыі, якія ўводзяцца сёння, працягваюцца сёння, яны нічым не адрозніваюцца ад тых, якія былі тады. І атрымліваецца такое вельмі лагічнае заключэнне, што тая заява, тая уцечка інфармацыі, тая інсайдерская інфармацыя, якую учора ўвечары агучыў Reuters, яна не звязаная, наўпрост не звязаная з амерыканскімі санкцыямі. Яна звязана з нейкімі іншымі акалічнасцямі, абставінамі, якія і прымушаюць альбо якія і з'яўляюцца падставай для магчымага прыняцця такога рашэння. І таксама заўважу, што размова ідзе не аб перапыненні паставак на абодва нафтаперапрацоўчых прадпрыемства. Размова ідзе аб перапыненні паставак толькі на нафтан. Таму што мазырскі перапрацоўчы, ён не трапляе, ну, прынамсі, на сёння ён не трапляе пад санкцыі, амерыканскія санкцыі. Я удакладнюся, так і раней у прынцыпе маглі накласці санкцыі на прадпрыемствы, якія супрацоўнічаюць з падсанкцыйнымі прадпрыемствамі. Да, канешне, гэта такая агульна распаўсюджаная санкцыя, практыка. Калі ўведзеныя санкцыі, то ёсць як бы такі другасны альбо паўторная магчымасць накладання санкцый на тыя прадпрыемствы, на тыя кампаніі, якія наўпрост кантачаць з падсанкцыйнымі прадпрыемствамі, юрыдычнымі асобамі. Таму, у прынцыпе, гэта магло быць, але зноў заўважу, што нягледзячы на пастаўкі, гэта не было па нейкіх там нагодах, прычынах зроблена. І сёння гэта пагроза вельмі гіпатэтычная, яна вельмі такая умоўная,
тым не менш інфармацыя з'явілась, тым не менш такая пагроза была агучана. Ну і спрабуем разабрацца, адкуль гэта з'явілась, да? І ўзнікае просто тады пытанне, калі раней было тое ж самае, але адмаўляцца ніхто і не планаваў ад паставак, то што змянілася цяпер? Да, я яшчэ нагадаю, літаральна пару дзён таму мы слухалі пасланне Пуціна, і ў гэтым пасланні было неаднаразова заяўлена, што Расею не цікавяць спробы ціску і на Расею, і на Беларусь. Расею не цікавяць розныя там санкцыі. Расея да такой ступені моцная, што яна проста не заўважае такую дробязь, такую мышыную возню. І тут раптам праз 2-3 дні з'яўляецца інфармацыя, што можам заўважыць і можам нават перапыніць пастаўкі па кантрактах. Каб зразумець, адкуль гэта з'явілася, адкуль з'явілася інфармацыя, варта ўзгадаць 2 візіта. 2 візіта Лукашенка. Першы візіт у Азербайджан і другі візіт, які адбыўся, практычна імгненна пасля першага візіта, гэта візіт у Маскву і сустрэча з Пуціним. Сярод іншых тэмаў у Азербайджане Лукашенко абмяркоўваў з Аліевым, узгадываў з Аліевым, у тым ліку і паставкі нафты у Беларусь. Гэта, у прынцыпе, адносна невялікія аб'ёмы, але тым не менш. Гэта наўпроставыя пастаўкі, гэта кантракт, гэта нафта, якая ідзе на Мазырскі нафтаперапрацоўчы камбінат, і гэта пастаўкі і кантракты, якія беларускія ўлады не збіраюцца перапыняць. Яшчэ дробязь, нафта пастаўляецца праз Адесу, нафтапровод Адеса-Броды, і пасля трапляе на Мазырскі нафтаперапрацоўчы. Што мы бачым далей пасля візіта Лукашенка да Аліева? Мы бачым яго візіт да Пуціна. І не трэба быць спецыялістам па фізіягномікі, вялікім псіхолагам, каб зразумець розніцу паводзінаў і розніцу самаадчування Лукашэнкі падчас апошняга візіта і падчас перадапошняга візіта. Усе заўважалі, што калі быў перадапошні візіт, ён сидзеў не так, ён ногі неяк не так ставіў, ён усімі магчымымі сродкамі, якія ў яго былі, дэманстраваў сваю неўпэўненасць і сваё такое хісткае становішча. Апошняя сустрэча, ён сябе паводзіць зусім інакш. Ён упэўнены, ён разумее, што збольшага сітуацыя ўжо ўзятая пад кантроль, і ён дэманструе, што тыя дамоўленасці папярэднія, якія былі дасягнутыя ім з Пуціним, ён бы ўжо нейкім чынам хацеў паспрабаваць з іх саскачыць. І тут з'яўляецца літаральна на наступны дзень гэта інфармацыя аб тым, што Расея, расійскія нафтаздабываючыя кампаніі могуць спыніць пастаўкі нафты ў Беларусь. Сёння для Беларусі гэта досыць вялікая праблема, таму што яшчэ год таму нейкім чынам знаходзілі магчымасці абысці гэтыя расійскія непастаўкі. Былі добрыя адносіны, адносна добрыя адносіны з Літвой, былі някепскія адносіны з Латвіяй. Нам можна было якую-небудзь умоўна нарвежскую нафту альбо амерыканскую нафту праз порты Літвы, Латвіі пастаўляць на нафтан. Сёлета гэтай магчымасці ўжо няма. І засталась дробязь сапсаваць адносіны з Украінай, і знікне магчымасць дробнай, але дыверсіфікацыі паставак нафты з Азербайджана. І Беларусь трапляе ў поўную залежнасць, у 100% залежнасць ад Расеі. І дазволю сабе таксама ўзгадаць гэта такая дробязь, але дробязь вельмі непрыемная. Кантракты, якія Беларусь заключыла з расійскімі портамі, паўночнымі портамі на перавалку нафтапрадуктаў. Своеасаблівасць гэтых кантрактаў, своеасаблівасць гэтых дамоваў альбо набывай, альбо плаці.
няма паставак нафты на нафтан, няма прадуктаў, якія трэба пастаўляць праз гэтыя порты, а дамова, якая абавязвае аплочваць пастаўкі, яна ёсць. І атрымліваецца, што ў такім выпадку Беларусь як бы губляе 2 разы, не перапрацоўваючы нафту, не пастаўляючы гэту нафту спажыўцу, але аплочваючы пастаўку, якой няма. Атрымліваецца, што гэтая пагроза спынення паставак нафты на нафтан, гэта не больш як такія, нават не спроба, а канкрэтны такая дэманстрацыя ціску на Лукашэнку з боку Масквы. Я б гэта назвала ўвогуле сваімі словамі. Гэта шантаж. Гэта проста альбо ты будзеш выконваць абавязкі, альбо ты будзеш выконваць дамоўленасці, якія былі, альбо будуць такія наступствы. То есть гэта не проста ціск, да? Гэта шантаж, гэта тое, што не пакідае іншага выйсця. Гэта тое, што ставіць у вельмі абмежаваныя умовы і заганяе ў кут. Зараз я так подозраю, я вымушаны просто, каб працягнуць ўсё ж таки гэтую тэму, вы спакушаеце мяне на гэтае пытанне, але гэта пытанне з катэгорыі тонкага льда, тому что а якія ж такія абяцанні Лукашенко мог даваць, на якіх зараз настойвае Кремль? Я магла нейкім чынам назваць 2 накірунка. Першае гэта адносіны з Украінай, таму што, зноў-такі, апошні тыдзень у расійскіх сродках масавай інфармацыі вельмі шмат негатыўнай інфармацыі аб Украіне, і традыцыйна, у прывязкі да ўсёй гэтай тэмы з магчымым захопам улады, з пераваротам. Аказваецца, у гэтым мерапрыемстве мусілі ўдзельнічаць украінскія нацыяналісты, і зброя набывалась ва Ўкраіне. І літаральна 2 дні таму Салаўёў на сваёй перадачы заявіў, што Беларусь і Расія, перш за ўсё Беларусь, мусіць спыніць усе адносіны з нацысцкай дзяржавай Украіна. І другая тэма, другі накірунак, верагодны накірунак перамоваў і дамоўленасцяў, гэта, безумоўна, інтэграцыя. І, як мы раней размаўлялі, гэта перш за ўсё не палітычная інтэграцыя, таму што палітычная сёння Расію цікавіць значна менш, чым раней. Гэта перш за ўсё эканамічная інтэграцыя, гэта поўная прывязка Беларусі да Расіі. Гэта тыя ж самыя пытанні падаткаў, гэта тыя ж самыя пытанні адзінай валюты, якія паднімались, але якія былі адсунутыя. Было заяўлена, што мы там увосень, магчыма, ўсё ж такі вернемся да гэтых дарожных карт і дапрацуем іх і падпішам. І пачаўся ціск, пачаўся шантаж, каб ўсё ж такі увосень было падпісана, было прадэманстравана, што гэта глыбокая інтэграцыя, яна мае месца. Навошта яна Расіі на сёння? Гэта сапраўды эканамічны інтарэс ці нейкія там ўсё ж такі як з Крымам, каб падняць рэйтынг? Навошта гэта трэба? Эканамічны, безумоўна, але эканамічны далёка не ў першую чаргу. Самае галоўнае, гэта адносна праца з унутраным рынкам, гэта з унутраным спажыўцом інфармацыі. Гэта тыя ж самыя выбары, якія адносна хутка будуць. І гэта рэйтынг, гэта імідж, гэта пастаянныя заявы аб тым, што саюз распаўся незаконна, што яго трэба аднаўляць. Гэта дэманстрацыя таго, што магчыма, што пэўныя рэчы, якія адбывались раней, яны адбывались альбо незаконна, альбо нелагічна і невыгодныя былі як для Расіі, так і для былых рэспублік Савецкага Саюза. І зараз проста аднаўляецца такая гістарычная справядлівасць. І зноўку гэта імперская тэма, але я вярнуся да тэмы
адносінаў з Украінай. А што не так? Што Беларусь робіць не тое у адносінах з Украінай, ну, з пункту гледжання Масквы? У нас жа ж і так пастаянна то джипы прорываюцца, то вот зараз, калі гэты быў замах на Лукашенко, у ім абавязкова павінны былі ўдзельнічаць, і пра гэта сказалі украінскія нацыяналісты. Дарэчы, мне дзіўна, чаму 150 джипаў мусілі прорывацца з Літвы, а не з Украіны. А нацыяналісты украінскія, да. На фоне того, что у нас тут НАТО уже со дня на день мусіць уварвацца на тэрыторыю Беларусі, а кіруе ўсім там дарацца Байдена з ЗША, з Вашынгтона, так што яшчэ вот с Украінай? Здаецца, выконваюцца ўсе абавязкі дыпламатычных сувязяў. Ну, то есть палітычнае ўсё абарвала фактычна. Ну, на такім узроўні зараз адносіны, што Ну, палітычныя, канешне, мінімізаваны, але эканамічныя сувязі, эканамічныя дамоўленасці, вот у тым ліку і транспартыроўка нафты, яны як бы застались у тых аб'ёмах, у тых межах, якія былі і раней, ну, збольшага. За выключэннем таго, што Украіна там прыймае пэўныя захады, нарматыўныя захады, каб абмежаваць уваход пэўных беларускіх тавараў на украінскі рынок. Але вот я ўжо ўзгадывала Салав'ёва і ўзгадаю яго яшчэ раз. Гэта такі своеасаблівы паказчык, да? Калі Салав'ёў аб чымсьці кажа, то хутчэй за ўсё гэта тэма, якая з'яўляецца триггерам, якая з'яўляецца такой важнай, крытычнай для Расіі. А Крым чый? Ён у той жа самай перадачы некалькі разоў задаваў пытанне рытарычнае, але пытанне, якое яго цікавіць. А Беларусь, Лукашенко прызнал, чый Крым? То есть, с аднаго боку, да, ёсць пэўныя палітычныя захады, ёсць пэўныя палітычныя заявы, якія мелі месца і пры апошняй сустрэчы Лукашенко і Пуціна, калі яны там абмяркоўвалі паводзіны Зеленскага і вырашылі, што ён там некарэктна, неправільна сябе паводзіць, а з другога боку ёсць упартае непрызнанне Лукашенко Крымам за Расіяй. Да, ён юліт, ён робіць все магчымыя захады, каб не агучваць тое, што ад яго чакае Расія. Калі такія разыгрывае партыі Крэмль, каб прымусіць выканаць свае там дамоўленасці, закідваюцца нават праз Reuters такая інфармацыя пра магчымыя спыненні пастаўкі нафты на нафтан, то узнікае тады пытанне, а ўся гэтая папярэдняя сітуацыя з тым жа самым замахам і на Лукашэнку, наколькі ўсё гэта было ад самага пачатку не спланавана дзесьці там у Маскве? Я не думаю, што гэта было спланавана ў Маскве. Падобна, што гэта мясцовая аперацыя, але Расія адрозніваецца тым, што яны умеюць, у адрозненне ад Беларусі, яны умеюць выкарыстоўваць абставіны, якія самі ідуць у рукі. Ім вот прыйшла інфармацыя, прыйшоў сюжэт, які можна выкарыстаць. І, безумоўна, іх у апошнюю чаргу цікавіць там нейкі замах, нейкі пераварот, але ёсць пералік удзельнікаў. І сярод гэтага пераліка амерыканскі грамадзянін, да і гэта зноў-такі магчымасць прывязаць Злучаныя Штаты, узгадаць Польшу, узгадаць Украіну, і Расія проста выкарыстала ту магчымасць, той мяч, які ёй старанна падкінула Беларусь. Такім чынам, ўсё ж такі распрацоўка мясцовая, чыя? Так вырашылі напалохаць Лукашэнку, ці ўсё ж такі з яго так ведама ўсё гэта распрацоўвалася і падбухторвалі людзей на удзел у гэтым мерапрыемстве? Чаму яшчэ распрацоўка мясцовая? Да, яна занадта прымітыўная.
Все ж таки для России гэта не ўзровень, гэта не ўзровень спецслужбаў России. І чаму увогуле ўзнікла гэта ідэя, як я думаю, да, адкуль гэта ўзнікла? Апозіцыя і лідары пратэстаў увесь час, вот все гэтыя 8 месяцаў падкрэсліваюць, што пратэсты выключна мірныя. З другога боку, беларускія ўлады падкрэсліваюць і апелююць да таго, што гэта не мірныя пратэсты. Яны пастаянна чакаюць нейкага абвастрэння. Яны пастаянна чакаюць і дэманструюць, што ёсць захады, ёсць дзеянні, якія сведчаць аб тым, што гэта пратэст не мірны. І вось гэта тэма, гэта гісторыя з дзяржаўным пераваротам, яна мусіла стаць такім пацверджаннем таго, што пратэсты не з'яўляюцца мірнымі, што ёсць пагроза, прычым зноў, калі звернуцца да публікацый у расійскіх СМІ, таму што ў адрозненне ад беларускіх яны ўсё ж такі больш тонкія, да, яны такія больш акуратна маніпулятыўныя. Расійскія СМІ падкрэсліваюць, што акрамя таго, што мусіў быць замах непасрэдна на Лукашенка, на магчымых, на яго сям'ю, ёсць яшчэ адна пагроза, якая існавала. Гэта адключэнне Менска ад электраснабжэння. І як наступства, гэта дзесяткі, сотні смерцей, я зараз зноў цытірую Салав'ёва, якія маглі наступіць у тых жа самых лякарнях пасля таго, як адключаецца электразабеспячэнне. То есть расійскія СМІ падкрэсліваюць, што акрамя бачнага, акрамя агучваемага, ёсць яшчэ пагрозы, аб якіх не ўзгадваецца, да, але гэта пагрозы не ў адносінах да беларускіх уладаў. Гэта пагрозы ў адносінах да беларускага народа, які з'яўляецца братэрскім, сяброўскім расійскаму народу. Ну і, адпаведна, Расія проста не можа не ўмешацца вось у такіх варунках, у такой сітуацыі. Ну, можа быць і так. З іншага боку, ўсё ж такі, калі думалі над прымусам у дачыненні да Лукашэнкі і прыдумалі сітуацыю з нафтай, то чаму не прыдумаць сітуацыю з замахам на Лукашэнку і потом сказаць: о, мы ж цябе ўратавалі, давай, выконвай, бо наступны раз не ўратуем. Я думаю, што гэта наўрад ці тая магчымасць, якую можна выкарыстаць для шантажу. Бо якраз Лукашенко цудоўна разумее, адкуль у гэтай гісторыі растуць ногі і наколькі яна з'яўляецца рэальнай пагрозай. Гэта проста палітычныя гульні, гэта проста дэманстрацыя і гэта проста магчымасць чарговы раз прадэманстраваць, паказаць варожасць калектыўнага Запада, да, як заявіў той же самы Путін у пасланні, што вот калектыўны Запад, ён нават не звяртае увагу, ён нават не рэагуе на такую адкравенную спробу не проста зрабіць пераварот, да, а сілавы замах на першых асобаў дзяржавы, і вот няма рэакцыі. Наколькі тады вот як успрымаць інфармацыю, якая была про тое, што нібыта яшчэ некалькі месяцаў таму розным экспертам, асабліва замежным экспертам, якія, ну вот людзі, якія з'ехалі, вымушаныя былі з'ехаць з Беларусі, найперш ім былі прапановы там прыехаць у Маскву там для ўдзелу ў нейкіх незразумелых ток-шоу на невядомых федэральных каналах. І шла размова про то, што збіралі наадварот вот як можна большую колькасць людзей, каб потым, можа быць, прыхапіць, вывесці у Беларусі, тут паказаць ввогуле такую справу па прынцыпе там 30-х гадоў, там справу там дактароў ці яшчэ, калі там сотні людзей былі задзейнічаныя у там арганізацыі перавароту. Нават вон Балкунца планавалі выкрасці з Масквы, па яго словах, з-за чаго ён нібыта і ўцёк з Масквы. Не атрымалася такога?
Ну, я нагадаю, што Расія за гэтыя 8 месяцаў на тэрыторыі Расіі затрымалі і перадалі ў Беларусь некалькі досыць знакавых асобаў. Тут гэта рабілась, гэта робіцца, гэта такая звычайная практыка ў адносінах паміж Беларуссю і Расіяй. І наконт магчымых планаў, варта не забываць аб тым, што Расія і здзяйсняла і здзяйсняе інфармацыйную аперацыю супраць Беларусі. Маштабную, сістэмную. І у межах гэтай інфармацыйнай аперацыі наўрад ці будзе арганічна выглядаць вось такія масавыя затрыманні. Бо Расія пазіцыянуе сябе як дэмакратычную дзяржаву, як дзяржаву, у якой досыць каректна абращаюцца, досыць каректна ставяцца да затрыманых. Зноў-такі, Салаўёў у якасці класічнай такой стандартнай прэтэнзіі да Лукашенка кожны раз, калі яго ўзгадвае, агучвае неправільнае стаўленне да затрыманых. То есть прымяненне, звыш прымяненне сілы да затрыманых. І масавае затрыманне беларусаў у Расіі, яно б выглядала па-за межамі такіх чаканых Расіяй ад сябе паводзінаў у адносінах да Беларусі. А тут гэта як пазіцыянуецца, як паслуга. Беларускія спецслужбы звяртаюцца да расійскіх спецслужбаў з просьбай аб дапамозе, і тыя усімі мерамі магчымымі дапамагаюць і тым самым перадухіляюць замах на Лукашенка. Тут Расія выглядае як сябра, як краіна, якая дапамагае, як краіна, якая абараняе, і гэта выйгрышная роля. А затрымаць шмат людзей, перадаць, гэта ўжо не выйгрышная, гэта ўжо непрыгожая роля. Гэта аперетачны зладзей, а не ратаўнік. Беларускія спецслужбы самі б там що затрымалі, вывезлі. Узгаданы ўжо Балкунец, ён жа ж так і пісаў, што была накіраваная група беларускага там КДБ за ім у Москву. Так што і астатніх бы разам з Балкунцом выкралі, папрывезлі. На жаль, ніякіх пацверджанняў аб тым, што была накіраваная група, якая мусіла затрымаць Балкунца, мы не маем. Але мы маем пацверджанне, што група была накіравана дзеля таго, каб затрымаць Федуту і Зінковіча, і гэта група атрымала максімальную дапамогу, максімальную падтрымку ад расійскіх спецслужбаў. Не заспелі Балкунца ў Москве, ад няма чаго, каб не з пустымі рукамі затрымалі Фядуту з Зінковічам. Да. Дзіўна, што толькі дваіх. Можна было яшчэ там каго-небудзь пачакаць, прыхапіць. Анжэліку Агурбаш да кампаніі. Да. І гэта было б такая цудоўная кампанія па замаху на прэзідэнта. Зараз, скажем, змова юрыста і пушкініста, а тут была б яшчэ і міс Беларусь. Да, то есть былы паплечнік, лідар нацыяналістычнай партыі, амерыканскі грамадзянін, і тут спявачка, якая пакрыўдзілась за штосьці, якая вырашыла, гэта была б цудоўная, вельмі арганічная кампанія. Якія новыя серыя манкуртаў просто была б, просто свяціўся пазаронак на экране ад такога. Але вернемся яшчэ, можа быць, да гэтага анансаванага дэкрэта Лукашэнкі. Шмат кажуць, это ўсё, безумоўна, меркаванне, але тым не менш, што, маўляў, спачатку ж ён жа агучыў, што я вам тут выдам лёсавызначальны дэкрэт, да якога чвэрць стагоддзя ішоў. Потым паехаў у Москву і па вяртанні выдаў. І кажуць, што, здаецца, выдаў ён нешта не тое, што планаваў ад пачатку. Наколькі, што вы думаеце пра тое, прынамсі, што агучылі, што там можа быць у гэтым дэкрэце, і меркаванні наконт гэтых думак, што планавалася, што атрымалася?
Ну, я зноў узгадаю Салав'ёва. Ён вельмі цікавы, ён так вельмі пакрыўдзіўся, яго абразіла гэта анансаванне дэкрэта. Ён кажа, што планавалось нейкае важнае рашэнне, і замест важнага рашэння нейкі совбез, калі раптам з прэзідэнтам штосьці здарыцца, бярэ на сябе яго абавязкі. То есть Лукашенко прыехаў у Расею, мы на сустрэчы чакалі, што будзе нейкае важнае рашэнне, і ён прамаўчаў. То есть з пункту гледжання Салав'ёва ён мусіў агучыць нейкае важнае рашэнне на сустрэчы з Пуціным. Ніякае рашэнне агучана не было, і хутчэй за ўсё Лукашенко адчуў пэўныя магчымасці, новыя магчымасці, якія ў яго з'явілись па захаванню, альбо, як ён лічыць, па вяртанню сітуацыі да жнівеньскі 20-го года. І тыя дамоўленасці, аб якіх мы крышачку казалі раней, якія ў яго былі з Пуціным, ён проста вырашыў праігнараваць. І вось гэта анансаванае рашэнне, яно пераўтварылось у досыць лагічнае, да? Таму што насамрэч для Лукашенка вось такая спроба падстрахавацца, спроба прыкрыць сваю спіну, гэта лагічнае рашэнне. Але гэта зусім не тое рашэнне, нават не ў тым накірунку, якое ад яго чакала Расія. Такім чынам лагічна меркаваць, і што далей. Вот атрымліваецца, трапілі ў такую пастку. Ён з аднаго боку адчуў магчымасць, ну ці настрой такі, што вот ён зараз верне, у яго ёсць магчымасць, ну як ён это любіць, здаць назад, не выканаць абяцанні. З того боку вырашылі не саступаць і ідуць на такія нават, як вы сказалі, шантаж, такі шантаж, як з нафтай. І што далей чакаць? Лукашенко не зусім разумее, што сітуацыя у Расіі, сітуацыя для Расіі ў адносінах з Беларуссю, яна памянялась. Зараз не 2007, не 2008, да нават не 2014 год. Зараз 2021 год, і ў Расіі ёсць зусім іншыя чаканні і зусім іншыя пляны ў адносінах да Беларусі. І у свой час Лукашенко дасягнуў пэўных дамоўленасцяў з Ельцынам. І ён гэтыя дамоўленасці, ён гэтыя абавязкі ў тым аб'ёме, які ён бачыць неабходным, у тым накірунку, які ён бачыць неабходным, ён выконвае. Але гэтыя дамоўленасці, яны зусім не цікавяць Пуціна. Да, у яго іншае бачанне ролі Беларусі, у яго іншае бачанне ролі Лукашэнкі. І Пуцін прымушае Лукашэнку заключыць іншыя дамоўленасці, накіраваць адносіны Беларусі і Расіі ў іншы бок, зусім не такі, які ў свой час быў прапанаваны Ельцынам. Гэта сітуацыя, калі Беларусь, калі перш за ўсё Лукашенко не здолее далей граць і не здолее прадаваць пацалункі за нафту, за лаяльнасць Расіі, прыйдзецца чымсьці ахвяраваць. Прычым, ахвяраваць я маю на ўвазе асабістай уладай, хаця пэўным аб'ёмам гэтай асабістай улады, а яму гэта рабіць, безумоўна, вельмі не хочацца. Так чакаць ўсё ж такі вось гэтай паступовай па крысе здачы улады і незалежнасці, ці ўсё ж такі, ну, прынамсі, закрыюцца, скажем, робім Паўночную Карэю, але вот мы тут вот захаваем усё сваім. Ён бы, канешне, вельмі хацеў захаваць усё сваім. Але эканоміка – гэта не беларускі народ. Да? Можна маніпуляваць грамадскай думкай. Маніпуляваць эканомікай вельмі складана.
асабліва калі няма залатога запасу. І эканоміка гэта фактар, які прымушае рабіць пэўныя высновы і прымаць пэўныя рашэнні. І Расею цікавіць пэўныя прадпрыемствы беларускія, Расею цікавіць беларускі транспарт, сістэма транспартная, і Расею цікавіць беларуская ваенка. Вось гэта тое, што Лукашэнку будуць прымушаць пакрысе здаваць. На працягу года нездарма было таксама на днях аб'яўлена, што напрыканцы года нас чакае рэферэндум. Ну да, цяжка, і нават не ведаю, на якой такой, як звычайна я это люблю, ўсё ж таки хаця б крыху, але пазітыўнай ноце закончыць нашу размову, бо такое адчуванне, што пазітыву асабліва і не бачна. Ну, я б пастаралась знайсці пазітыў у тым, што раздражняе Расею, у рэштках мнагавектарнасці. Ёсць ўсё ж такі нейкія дамоўленасці з Азербайджанам. Ёсць Украіна, якая выконвае свае дамоўленасці па транспартыроўцы нафты. Ёсць Турцыя, якая з'яўляецца рэгіянальным лідарам і якую Пуцін, безумоўна, у сваім пасланні не ўзгадваў, але якая ёсць і якая ўплывае на расійскую палітыку. І якая больш-менш, але зацікаўлена у той Беларусі, якая ёсць зараз, у незалежнай Беларусі. Ну і варта не адкідваць Кітай, у якога таксама свае інтарэсы, і калі раптам Расея са Злучанымі Штатамі пачнуць дзейнічаць супраць Кітая разам, для Кітая гэта будзе вельмі непрыемнай сітуацыі. Таму зразумела, што мы аб'ект і для Турцыі, і для Расеі, і для Кітая, і для Злучаных Штатаў, але аб'ект у пэўнай меры чымсьці, але цікавы. Дзякуй вялікі. Ну што ж, будзем спадзявацца, што мы застанемся аб'ектам, прычым самастойным і незалежным і надалей. Хаця б дзякуючы Кітаю, ўрэшце рэштаў. Дзякуй вялікі. Ольга Харламова, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.